11 чэрвеня аўторак Белсат Зум Віталь Бабін у эфіры. Вітаю. Размовы, навіны і аналітыка вашай увазе цягам бліжэйшых 20 хвілінаў. Польскі жаўнер быў забіты невыпадкова, паведамляе ініцыятыва «Байпол», ды папярэджвае, што мігрантаў у Менску вучаць рабіць дыверсіі. Буферную зону на мяжы Польшчы і Беларусі створаць ужо праз 2 дні. Што гэта будзе значыць для беларусаў, якія жывуць побач з нашай заходняй суседкай? Шматлікія каханкі, даносы і нянавісці да выкладчыкаў. Ці здыме Лукашенка з пасады рэктара БДУ Андрэя Караля? Чарговыя падрабязнасці ў справе забітага на мяжы з Беларуссю польскага памежніка. Праваахоўнікі краіны сцвярджаюць, што ім стала вядома, як выглядае забойца 21гадовага шэрагоўца Матэуша Сітэка. Пра гэта паведаміла выданне «Жэч Пасполіта». Нападнік трапіў на камеру памежнай службы, аднак праз дрэнную якасць фатаграфіі патрэбнае спецыяльнае апрацаванне, пасля чаго стане ясна, наколькі выразнай будзе выява твару злачынца. А ініцыятыва «Байпол» паведаміла пра рыхтаванне правакацыі на беларуска-польскай мяжы ў дзень забойства памежніка 28 траўня. Лукашэнкаўскія спецслужбы раздалі некаторым мігрантам нажы, якімі навучылі карыстацца. Таксама замежнікі меліся раскідаць на польскай тэрыторыі супрацьпяхотныя фугасныя міны «Лепісток», прывезеныя са складоў. Мэта справакаваць падрыў, каб пасля абвінаваціць Польшу ў выкарыстанні мінаў супраць замежнікаў. Паводле Белполу, мігрантаў адмыслова рыхтуюць у Менску інструктары са спецпадраздзялення памежных войскаў, асобнай службы актыўных мерапрыемстваў. З намі на сувязі журналіст выдання «Жэч Пасполіта» Руслан Шошин. Руслан, прывітанне. Вітанне. Ну, власна, ваше выданне паведамляе, што ў следчых ужо ёсць фотаздымак падазраванага ў забойстве жаўнера. Што гэта значыць? Падазраванага аб'явяць у вышук, і што гэта будзе значыць для рэжыма Лукашэнкі? Ну, думаю, што гэта, калі будуць устаноўлены ягоныя персанальныя дадзеныя, калі мы будзем ведаць, калі Польшча будзе ведаць прозвішча, імя, тады варта спадзявацца, канешне, пэўных крокаў праўных, юрыдычных. У сэнсе, першая, гэта справа польскай пракуратуры, якая ставіць абвінавачванне падазраванаму ў забойстве. Пазней таксама ўжо рашэнне прымае суд аб тым, каб такія падставы да вышуку такой асобы зацвердзіць. І наступным чынам, канешне, гэта будзе вышук, і гэта будзе міжнародны вышук адназначна. Тут варта такіх крокаў спадзявацца. Але ж усё ж такі ўжо польскі бок зрабіў свой першы крок і папрасіў Лукашэнку, запрапанаваў Лукашэнку, каб ён затрымаў і выдаў чалавека, абвінавачванага ў забойстве польскага жаўнера на мяжы. Ну, пакуль толькі з беларускага боку нейкія невыразныя каментары гэта прадстаўніка беларускага МІДу, які тлумачыў, што, маўляў, гэта Польшча вінаватая, што няма вось гэтай супрацы. Ну, нешта зусім не на тэму. Разам з тым, ініцыятыва «Байпол» сцвярджае, што шэраговец быў забіты невыпадкова, бо мігрантаў нібыта рыхтавалі раскідваць міны на мяжы Лепісток. Ці гэта значыць, што эскалацыя будзе працягвацца і Варшава нейкім чынам таксама адрэагуе на гэту інфармацыю? Варшава прабуе, канешне, не дапусціць эскалацыі на мяжы з Беларуссю. Гэта відавочна і ў заявах афіцыйных прадстаўнікоў і вайсковых польскіх, якія падкрэсліваюць, што галоўнае не дапусціць эскалацыі, не ісці, не паддавацца вось на гэтую правакацыю беларускага рэжыму, бо правакацыі вельмі сур'ёзныя, вельмі небяспечныя, і я не ведаю, не валодаю інфармацыяй, хто каго там рыхтаваў па беларускім баку, але ўсё ж такі відавочна, што гэта мэтанакіраваная эскалацыя. І пытанне сёння таксама паўстае перад польскім урадам, што рабіць, калі, напрыклад, будуць наступныя крокі з боку рэжыму Лукашэнкі, калі адзін з тых засланых там людзей на мяжу выцягнець, напрыклад, зброю. Вось тады гэта будзе таксама рэальная праблема, што рабіць, як адказваць, якія крокі прымаць, бо відавочна гэта каардынуецца, дзеянні каардынуюцца уладамі ў Менску, каардынуецца Лукашэнка.
Лукашэнкам. Гэта не самастойная ініцыятыва нейкіх групаў крымінальных, гэта ўсё каардынаваная акцыя спецслужбаў. Таму тут трэба будзе вельмі асцярожна Польшчы падыходзіць да гэтага пытання, але таксама думаю, што і ангажаваць саюзнікаў па НАТО і па еўразвязу да аховы мяжы. Вось гэта, на маю думку, вельмі важна, каб таксама прадстаўнікі іншых краінаў фізычна там былі і бачылі вось увесь гэты здзек з памежжа польска-беларускага, які робіць Лукашенко. Яшчэ таксама вось калі казаць пра рыхтаванне гэтых мігрантаў, то ініцыятыва байпол сцвярджае, што ва Уруччы, гэта ў Менскім раёне, ёсць цэлы цэнтр па падрыхтоўцы. Ці гэта значыць, што сітуацыя 2021 года, калі мігранты атакавалі польскую мяжу, можа паўтарыцца і быць нават больш горшай, больш такой інтэнсіўнай, чым мы гэта назіралі 3 гады таму? Ну, відавочна, што сёння дзейнічае рэжым у Менску згодна з парадкам дня ў Крамлі. Калі патрэба ёсць эскалацыі адносінаў з Польшай, гэта эскалацыя адбываецца. Калі патрэба ёсць запужвання ядзернай зброі, таксама ёсць заявы адпаведныя. Лукашенко таксама едзе да мяжы і кажа пра Сувальскі калідор. Мы гэта памятаем, ягоныя выказванні з вайсковымі. Таму тут бачна, што ёсць спроба адцягнуць увагу сілы Польшчы на мяжу з Беларусю, адцягнуць у сэнсе якім мілітарным, спецслужбы, таксама, каб польскія мелі дадатковую працу, дадатковы абшар працы, таму што сёння ні да каго не сакрэт, што Польшча з'яўляецца вялікім хабам у хаця б падтрымцы Украіны, зброя, падтрымка гуманітарная, падтрымка лагістычная. І тут трэба вялізная, канешне, абшар працы для польскіх спецслужбаў, для адмыслоўцаў польскіх, а тут яшчэ прыходзіць сітуацыя на мяжы, якая падавалася б ужо супакоілася на нейкі перыяд, а сёння мы бачым, што ізноў яны вяртаюцца да гэтай тэмы. Гэта проба, канешне, вось так як бы паслабіць Польшчу знутры, адцягнуць увагу ад сапраўдных праблемаў, ад сапраўдна важных інфраструктурных аб'ектаў. Таксама гэты сабатажы вось у Польшчы, якія адбываліся, якія ўвесь час мы пачуем пра затрыманне нейкіх сабатажыстаў, дыверсантаў. Там сярод іх таксама ёсць беларусы, гэта вельмі вось таксама прыкрая навіна. 86% апытаных палякаў кажуць пра тое, што яны падтрымліваюць ужыванне, дазвол на ўжыванне зброі з боку польскай памежнай службы, польскіх службоўцаў. Ці, уласна, грамадства будзе працягваць ціснуць на ўлады ў Польшы, каб тыя больш жорстка адказалі рэжыму Лукашэнкі, будь то санкцыі, будь то нейкая іншая захада? Ну, думаю, што тут ужо варыянтаў адказу не так і шмат. Калі казаць пра рэальныя механізмы ўплыву на Лукашэнку, застаецца толькі цалкам зачыніць мяжу і стварыць такую зачыненую тэрыторыю на ўзор Паўночнай Карэі. Таму, канешне, адказ будзе ўзмацненнем мяжы фартыфікацыямі, будова чарговых гэтых агароджаў. Гэта ўсё, канешне, сімвалізуе такі канец пэўным сэнсе цывілізацыі дэмакратычнай, заходняй, еўрапейскай на мяжы з Беларусю і, канешне, аддзялення вот гэта лагера Лукашэнку ад рэшты свету. На ягоныя ўласныя, дарэчы, зычэння, таму што мы памятаем, што прэм'ер Дональд Туск некалькі дзён яшчэ перад гэтай правакацыяй забойствам на мяжы быў у Беластоку і разважаў пра магчымасць адчынення пераходу ў Баброўніках. І гэта ўрад разглядаў гэта пытанне, гэта было на парадку дзённым. А тут праз некалькі дзён адбываюцца такія падзеі, якія перакрэсліваюць усе гэтыя імкненні. Гэта вельмі падазронная сітуацыя, таму тут, магчыма, таксама ёсць у гэтым ва ўсім і рука Масквы, як бы гэта банальна не гучала. Ужо праз 2 дні задзеяць буферная зона, якую стварае на мяжы з Беларусю польскі ўрад. Што гэта будзе значыць перадусім для жыхароў памежных тэрыторыяў? Ну, для жыхароў памежных тэрыторыяў там асабліва з таго, што кажа ўрад, іх інтарэсы гэта не закране ў сэнсе такім, што буферная зона будзе працягласцю, калі казаць пра глыбіню, буферная зона гэта 200 метраў да мяжы, і яна не закране мясцовасці, там, дзе жывуць людзі. А на некаторых участках гэтай Белавежскай пушчы будзе
будзе яна працягласць там до 2,5 кіloметраў, калі не памыляюся. Гэта таксама там, дзе няма жыхароў. Таму тут, канешне, атмасфера гэта для жыхароў памежжа яна не зусім адпаведная, што казаць. Сітуацыя, калі спакойна людзі жылі, супрацоўнічалі, развіваліся, тут прыходзіць нейкая гібридная агрэсія з боку ўсходняга суседа, і з'яўляецца польскае войска, з'яўляюцца польскія паліцыя, памежнікі, адбываюцца такія вось дзікія рэчы, калі людзі там кідаюць з таго боку нейкімі нажамі, нейкімі камянямі. Для жыхароў гэта, канешне, таксама ж важна, каб войска там было і каб это ўсе дзеянні адбываліся, таму што калі б яго там не было і не было ўзмацнення мяжы, калі польскі ўрад праігнараваў гэтыя ўсе дзеянні рэжыму, можам сабе толькі ўявіць, што б гэта значыла для жыхароў гэтых памежных вёсак, якая б там адбывалася сітуацыя. Там з'явіліся крымінальныя структуры і розныя спецслужбы беларускія, напэўна, падышлі б, і там проста адбываліся б дзікія рэчы. Таму там, канешне, будзе сітуацыя ўзмацняцца, будзе войска павялічвацца. Я лічу, што там будзе павялічвацца ўсё ж такі колькасць войска. А што датычыцца зброі, то, канешне, гэта таксама нельга выключаць, калі ў пэўным моменце хтосьці цябе ўвесь час правакуе, а калі сапраўды пачнецца з таго боку страляніна нейкая, то, канешне, тут будуць адказваць. Гэта адназначна. І таму польскае грамадства таксама падтрымлівае тое, што каб польскія жаўнеры не былі безабаронныя на гэтай мяжы, каб яны не стаялі і не маглі адказаць, калі ў іх лятуць нажы, ці лятуць, не ведаю, нейкія, можа, камяні, ці пачнуць хтосьці пачне у іх страляць. Яны таксама, ёсць дыскусія ў польскім грамадстве, бо былі затрыманыя 2 польскіх жаўнеры. Гэта нядаўняя была афера, калі польскія медыі паінфармавалі аб затрыманні 2 жаўнераў, якія выстралілі ў паветра. Ну і вось гэтым парушылі сітуацыю. Тут таксама дзякуючы гэтаму з'явілася дыскусія пра дазвол, канешне, ўжывання зброі, канешне, у рамках разумнага і у адпаведнасці да сітуацыі, але гэта павінна быць таксама, як і я лічу, як у сітуацыі з паліцыяй, калі пагражае хтосьці твайму жыццю, калі хтось цябе атакуе, паліцыя можа прымяняць зброю. Таму тут жаўнеры, яны таксама в гэтым сэнсе нічым не адрозніваюцца. Руслан, дзякуй вялікі за гэтую размову. Дзякуй, Віталь. З намі на сувязі быў Руслан Шошин, журналіст выдання «Жэчпаспольтай». Абавязкова настане час вольнай Беларусі ў Еўропе, заявіў Владзімір Зеленскі падчас канферэнцыі аб аднаўленні Украіны, што сёння пачала працу ў Берліне. У форуме ўдзельнічаюць больш за 2000 палітыкаў, дыпламатаў і прадстаўнікоў грамадзянскай супольнасці. Пра іншыя навіны ў нашым аглядзе. Віцэ-прэзідэнт Малаві Саулас Чыліма загінуў у авіякатастрофе. Пра гэта паведамілі мясцовыя медыі са спасылкаю на ўрад краіны. Напярэдадні самалёт, на борце якога, акрамя Чылімы, былі яшчэ 9 пасажыраў, знік з радараў неўзабаве пасля вылету са сталіцы Малаві Лілонгве. Палітык ляцеў у іншы горад краіны на пахаванне экс-міністра юстыцыі. Лідар Малаві Лазарас Чакуэра абвесціў нацыянальны дзень жалобы і загадаў, каб усе сцягі былі прыспушчаныя да дня пахавання. З прыёмнага пакою лякарні на Акрэсціна. У Менску мужчыну затрымалі нібыта за несанкцыянаванае пікетаванне, за татуіроўку пагоні на назе. Паводле матэрыялаў справы затрыманы парушыў парадак правядзення пікетавання, бо нібыта меў на мэце публічна выказаць свае грамадска-палітычныя інтарэсы, але не атрымаў дазволу ад менскага гарвыканкаму. Сам мужчына ў судзе растлумачыў, што быў апрануты ў майку і шорты, бо яму было горача. Суд прызначыў затрыманаму 7 сотняў арышту. 6 гадоў зняволення. Такі прысуд атрымала начальніца аддзелу маркетынгу санаторыю «Беларусь» у Друскеніках Алена Раманаўскіене за быццам бы агентурную дзейнасць у інтарэсах Літвы. Пра ейны арышт сталася вядома сёлета ў траўні. Працэс над жанчынаю праходзіў у Менскім гарадскім судзе ў закрытым рэжыме. Алене Раманаўскіене паставілі ў віну перадачу звестак пра наведнікаў санаторыю літоўскім спецслужбам.
Колькі буслоў жыве ў Беларусі? Адказ на гэтае пытанне мы маем атрымаць сёлета. Падлічыць птушак плануюць адмыслоўцы навукова-практычнага цэнтру біярэсурсаў Акадэміі навук. Папярэднім разам такую працу рабілі ў 2014 годзе. Тады ў Беларусі гнездаваліся каля 22,5 тысячаў параў белых буслоў, то бок прыкладна 8% ад усёй папуляцыі ў свеце. У цэнтры другой часткі расследавання кіберпартызанаў пра беларускі дзяржаўны універсітэт асоба рэктара установы Андрэя Караля. З расследавання можна даведацца, як службовец уладкоўвае асабістае жыццё са шматлікімі прыхільніцамі, не забываючы пра закулісныя інтрыгі. Гэтак у 2021 годзе рэктар БДУ Андрэй Кароль падаў заяву на будаванне трохпакаёвай кватэры ў Менску, але атрымаў адмову. Тады кіраўнік ВНУ прыцягнуў на дапамогу тагачаснага міністра адукацыі Ігора Карпенку, які накіраваў ліст на імя Лукашэнкі. Маўляў, рэктар праводзіць паслядоўную кадравую палітыку ва ўніверсітэце, каб пасады займалі толькі лаяльныя рэжыму асобы. Пры гэтым сям'я рэктара складаецца з дваіх чальцоў, але кіберпартызаны толькі за апошнія 4 гады налічылі ў Караля як мінімум 7 прыхільніц і палюбоўніц. На працы ж у рэктара БДУ не ўсё так гладка. Летась ён атрымаў загад ад адміністрацыі Лукашэнкі правесці апытанне сярод выкладчыкаў, якое датычыла ў тым ліку і ацэнкі працы самога Караля. Ён расцаніў такую захаду як спробу падвесці грунт пад ягонае звальненне. Таму ў даследаванні прынялі ўдзел толькі лаяльныя рэктару працаўнікі. Таксама кіберпартызаны паведамілі, што Кароль пляце сапраўдныя закулісныя інтрыгі, а на адрас сваіх калегаў за іхнымі спінамі дазваляе сабе вельмі нелітаратурныя выразы. Паглядзець абедзве часткі расследавання пра БДУ можна на тэлеграм і ютуб-старонках кіберпартызанаў. З намі на сувязі былая выкладчыца Беларускага дзяржаўнага універсітэту Ірына Сідорская. Спадарня Ірына, вітаю вас. Добрый день. Як вы лічыце, ці заслугоўвае БДУ такога рэктара, як Андрэй Кароль? Ну, безумоўна, БДУ не заслугоўвае такога рэктара, і тое, што гэты рэктар не на сваім месцы, гэта зразумела было вось не толькі зараз, а адразу калі ён прыйшоў да нас. Ну, па-першае, гэта першы рэктар БДУ, які не скончыў БДУ, які ніколі ў БДУ не працаваў, і яго нічога з беларускім дзяржаўным універсітэтам не звязвала. Гэты чалавек выпадковы для БДУ, і ён не любіць БДУ, не любіў, калі туды прыходзіў. Ну, для яго гэта толькі такая ступенька ў яго кар'еры, і вось зараз, ну, не толькі зараз, можа пасля у 20-м годзе і зараз, ну гэта ўжо бачна усім людзям. Чаму, на ваш погляд, рэктар БДУ не спыніўся нават перад тым, каб распачаць рэпрэсіі супраць сваіх аднадумцаў, супраць выкладчыкаў, якія падтрымліваюць яго і падтрымліваюць дзейны курс дзяржавы? Не магу сказаць, што я ведаю гэтае дакладна, але вось маё галоўнае ўражанне ад вось гэтага відэо, якога знялі кіберпартызаны, гэта тое, што атмасфера ў БДУ, атмасфера паміж людзьмі, якія, здавалася б, павінны быць адной камандай, і якія як бы разам рабілі там нейкія справы, ну гэта атмасфера вельмі такая непрыемная, гэта нават слоік з павукамі, і гэтыя людзі абражаюць адзін аднаго, даносяць адзін на аднаго, там, як бы дакладна ім не добра працаваць адно з адным. І вось гэта, напэўна, больш за ўсё вось мяне ўразіла. Вось тыя словы, якія выкарыстоўваў рэктар, тыя адносіны, якія ўскрыліся. Ну, гэта не то, што не павінна быць у беларускім універсітэце. Гэта не павінна быць ні у якой арганізацыі, а ўсё ж такі, беларускі дзяржаўны універсітэт, гэта мы прывыклі гаварыць, што гэта галоўны там універсітэт краіны, гэта так, але гэта наогул нацыянальны універсітэт, і гэта
та арганізацыя, ну, якая павінна быць прыкладам усяго самага лепшага. І наогул, вось колькі я прапрацавала ва універсітэце і колькі я там чула ад сваіх там старэйшых калегаў, ну, каб вось такія адносіны кіраўніка былі магчымы ва універсітэце, мне здаецца, ну, што гэтага ніколі не было. І ну, я нават вось калі гэта глядзела і чула, ну, вось для мяне, напэўна, вось гэта было, ну, цалкам незразумелае. Так не павінна быць. Гэта, ну, вось гэты гішпанскі сорам, который вось як бы іспытваеш за тое, калі гэта чуеш. На ваш погляд, ці пасля гэтага скандалу, пасля гэтага расследавання, якое апублікавалі кіберпартызаны, Александр Лукашенко здыме з пасады рэктара БДУ Андрэя Караля? Ну, як бы не ведаю, які зараз там паказчыкі эфектыўнай працы, але тое, што вось такія адносіны ў калектыве, а ці гэта, ну, як бы хвалюе Лукашенку альбо тых у адміністрацыі, хто за гэта адказвае. Іх, мне здаецца, хвалюе, каб было ціха, каб выкладчыкі і студэнты не пратэставалі, каб яны выконвалі усе тыя распараджэнні, усе тыя загады, якія вось ідуць менавіта ад улады. А якія там адносіны, ну, мне здаецца, гэта не галоўнае. А пра тое, што няма прафесіяналізму, ну так сама ж улада, як мінімум з верасня 2020 года паказала, што ніякі прафесіяналізм ёй не патрэбен, а патрэбна менавіта лаяльнасць. Ну вось на гэта стаўка і робіцца. Дзякую вам вялікі за гэтую размову. Чалавекападобныя роботы пераўтвараюцца ў рэчаіснасць. Распрацоўваннем іх, прынамсі, займаецца фабрыка X-Robots у кітайскім горадзе Далянь. Прапаноўваем зазірнуць усярэдзіну і паглядзець, што хаваецца за сценамі фабрыкі, без каментара. На гэтым у нас усе навіны. Падпісвайцеся на нашыя сацыяльныя сеткі. Там інфармацыі яшчэ больш. Ну а за сёння дзякую. З вами быў Віталь Бабін. Да сустрэчы заўтра ў праграме «Белсат Зум».